Прэзідэнт Літвы вылучыў Святлану Ціхановскую на Нобелеўскую прэмію міру. Навіны дня па-беларуску і без цэнзуры. У гэты суботні вечар з вамі Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. У нас хочется забрать такое апошняе, што грэе душу. З кожнай секундай больш і больш беларусаў за нацыянальны сцяг. Генеральнай прокуратуры патрэбна самой вывучаць гісторыю. Старшыня Віцебскага гарвыканкаму падаў у адстаўку. Ягоных сыноў судзілі за ўдзел у пратэстах. Если он воспитал сыновей таким образом, что не плюют на законы страны, в которой живут, мне очень жаль. Ці чакаюць беларусаў на захадзе? Павінны ще отвіраць, доценяць. Мусім адкрывацца, шанаваць, падтрымліваць, ставіцца як да саміх сябе. Распавядзем вынікі адмысловага даследавання. Бел-чырвона-белы сцяг не экстрэмісткі. Пад адмысловай петыцыяй з патрабаваннем да ўладаў спыніць пераслед беларусаў за выкарыстанне нацыянальнай сімволікі паставілі подпісы ўжо больш за 40 000 асобаў. І кожную секунду дадаюцца чарговыя подпісы. Паводле закону гэта лічыцца калектыўным зваротам, які мусіць быць разгледжаным. Ці пераможа воля народа, высвятляла Ірына Дарафейчук. Далёка не кожная заява збірае подпісы так хутка. Беларусы выступілі ў абарону нацыянальнага сімвала і падпісваюць петыцыю, ініцыяваную каардынацыйнай радай супраць прызнання бел-чырвона-белага сцяга экстрэмісцкім і за наданне яму статусу гісторыка-культурнай спадчыны. Больш за 20 000 подпісаў за адзін дзень. І гэта таксама сведчыць аб тым, што людзі актыўна падтрымліваюць і яны гатовы змагацца за тое, што для іх з'яўляецца каштоўнасцю. Так званых неабыякавых грамадзянаў, якія напярэдадні накіравалі ў генпракуратуру зварот з просьбаю прызнаць бел-чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім, паводле афіцыйных медыяў больш за 100. А генпракуратура ўжо рыхтуе адпаведны пакет дакументаў. Это наша история. А историю, в принципе, надо учить и знать. А какой был экстремистским, фашистским, это не флаг выбирает, каким ему быть. Мабыць, Генеральнай прокуратуры патрэбна самой вывучаць гісторыю. Гэта ўсё, што я думаю. Гісторыкі кажуць, што ў беларусаў няма больш старажытнага сцяга, чым бел-чырвона-белы, і ствараўся ён у тыя ж часы, калі і сцягі суседніх з намі нацыяў. Сам сцяг, дизайн сцяга і прапорцыі стварае ў 1917 годзе Клаўдзіш Дуждушевскі, але высвятляецца, што ён абапіраўся на недаўнюю традыцыю беларускага студэнцтва ў Петраградзе ў 15 годзе, і больш таго, ён абапіраўся на больш глыбокія традыцыі 17 стагоддзя. Абодва праекты незалежнай беларускай дзяржавы і на пачатку, і напрыканцы 20-го стагоддзя ствараліся пад бел-чырвона-белым сцягам, падкрэслівае Олег Дзярновіч. З верасня 1991 да траўня 1995 году гэты сцяг меў статус дзяржаўнага. Пад бел-чырвона-белым сцягам адчыняліся першыя амбасады нашай незалежнай дзяржавы. Перамагалі на алімпіядах, на міжнародных спаборніцтвах нашы спартоўцы. Пад бел-чырвона-белым сцягам у 1994 годзе была прынятая першая канстытуцыя незалежнай Беларусі. Закіды ж так званых неабыякавых грамадзянаў супадаюць з тэзамі афіцыйнай прапаганды пра тое, што пад бел-чырвона-белым сцягам у часы Другой сусветнай вайны гуртаваліся калабаранты, што супрацоўнічалі з акупацыйнай нямецкай уладай. Калі прымаць этот аргумент, то трэба забараняць все нацыянальныя сцягі ў Европе. Я вот так хочу вам сказать. В тым ліку і расійскі триколор, літоўскі, прыбалтыйскія, все, украінскі, само сабой. Паводле гісторыка, ва ўсіх захопленых Германіяй краінах ствараліся мясцовыя ўлады і выкарыстоўвалася нацыянальная сімволіка. Страх беларускіх уладаў перад спалучэннем белага з чырвоным зусім не праз гісторыю, лічыць Уладзімір Арлоў. Гістарычная памяць, як і гістарычныя сімвалы, тым больш яны былі ў нас дзяржаўнымі. Гэта магутная стваральная аб'яднаўчая сіла. Згодныя з пісьменнікам Іменчукі. Давление идет большое на власть с помощью флага. Это просто только ради того, как люди не могли бачыць, что існуюць нязгодныя з гэтай уладай. От того, что
бело-червоно-белый флаг будет запрещен, в головах у людей ничего не поменяется. Забараніць нацыянальны сцяг ужо немагчыма, лічыць Уладзімір Арлоў, бо людзі прагаласавалі за яго вяртанне сваімі дзеяннямі, але змагацца за наш сцяг мусіць кожны. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не толькі на паперы беларусы дэкларуюць сваё жаданне жыць пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Увесь дзень ва ўсіх кутках краіны людзі выходзілі на акцыі падтрымання нашага нацыянальнага сімвалу. Гэта мой сцяг! Беларушчына пад ціскам. Уладальніка крамы «Мой модны кут» асудзілі на 15 сотняў. Ягоную жонку аштрафавалі. У краму «Сімбаль BY» прыйшлі з правяраннем і затрымалі 4 супрацоўнікаў. Усю тэхніку і тавар канфіскавалі. Пра неспакойны суботні дзень наш наступны сюжэт. Привет, моя родная, любимая, самая-самая лучшая страна на свете. Я дома, у меня все хорошо. Блогерка Вольга Такарчук выйшла з ізалятару часовага ўтрымання. Яе абвінавацілі паводле сумна вядомага артыкулу 2334. Пакаранне 870 рублёў за адзіночны пікет. Дакладней за тое, што блогерка выпусціла шарыкі з уласнага акна. Ну что? Раз, два, три. Вонючий туалет. В общем, свет, как все говорят, свет включен, все включено, паршивая еда, каши там, чуть-чуть пить давали 1 раз в день, иногда 2 раза в день, там чай, компот какой-то, воду с-под крана пейте. Вот, попросила я шампунь там через 3 дня передать. Я была послана начальником на 3 буквы из серии «Пускай свою тупую БЧБшную голову моет мылом». Пасля 15 сотняў адміністратыўнага арышту дадому вярнуўся і актывіст Зміцер Дашкевіч. Яго затрымалі ў Куропатах, дзе ён цягам 2,5 гадоў штопятніцу трымае варту каля скандальнай рэстаўрацыі «Паедзем, паедзім». Кожнаму чалавеку, я думаю, Бог дае сваю меру магчымасцяў у змаганні за праўду. Як мінімум, кожны можа заўтра, а то і нават і сёння пачаць размаўляць па-беларуску. За гэта не б'юць, гэта не пазбаўляюць працы і волі. Ты можаш заўтра выйсці ў горад і казаць всім прывітанне, дзякуй, каля ласка, 1000, мільён чалавек, 2 мільёны так зробіць, то не трэба будзе сидзець у турме нікому. Памочніцу гомельскага праваабаронцы Леаніда Судаленкі Тацяну Ласіцу прызналі палітычнай зняволенай. Яе вінавацяць у рыхтаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Самога Судаленку абвінавацілі ў фінансаванні масавых беспарадкаў за тое, што ён дапамагаў аплачваць штрафы пратэстоўцам. Былі палітзняволены, былі нейкія крымінальныя пераследы, але я вось не магу згадаць, каб выключна за тое, што людзі дапамагалі пісаць скаргі, за тое, што людзі дапамагалі выплачваць дзяржаўную пошліну, за тое, што дапамагалі аплачваць штрафы, вось каб менавіта за гэта пераследавалі. А ў Віцебску адстаўку падаў кіраўнік гораду Вадзім Заранкін. Могу только пожелать вам успехов, не останавливаться і прынцыпіальнасць. Здавалася б, нічога незвычайнага, але летась абодвух ягоных сыноў затрымалі падчас пратэстаў. Ці можа быць звязаны з гэтым ягоны сыход з пасады?
Ну почему? По разным причинам. Может, вот город плохо убирается, может и поэтому. Мэр – это государственный чиновник, государственный служащий. Он стоит на защите интересов своей страны и своих граждан. Если он воспитал сыновей таким образом, что не плюют на законы страны, в которой живут, мне очень жаль. Ну, может быть, нашел что-нибудь более лучшее. Сыны ж его подвели. Тым часам затрымалі яшчэ адну журналістку Тутбай, Надзею Калініну. Адносна яе склалі адміністратыўны пратакол. За што, пакуль невядома. Затрымалі і адміністратара тэлеграм-чатаў Жудро Суседзі і Тарасава. Мужчыну доставілі ў Фрунзенскае РУС. Яго вінавацяць у парушэнні заканадаўства аб масавых мерапрыемствах. Катя Малей, Белсат. Беларускіх салдатаў скіруюць у Сірыю для арганізацыі патрулявання. Паводле звестак ініцыятывы «Байпол» у заходняе і паўночна-заходняе аператыўнае камандаванне ўзброеных сілаў прыйшла разнарадка для вылучэння вайскоўцаў. Упершыню 300 байцоў плануюць скіраваць за мяжу ў верасні. Кантрактнікам абяцаюць каля $2000 штомесяц. Як паведамляе «Байпол», у Расіі і французскім замежным легіёне за падобныя камандзіраванні ў зоны баявых дзеянняў плацяць у разы болей. Паводле «Байпол», у нашай краіне ўжо распачалася прапагандысцкая кампанія для вербавання салдатаў тэрміновай службы. Беларусы, якія трапілі пад пераслед і пакінулі краіну, вернуцца пры першай магчымасці. IT-бізнесу больш даспадобы Украіна ды Латвія, а рэпрэсаванаму насельніцтву Польшча ды Літва. Адмыслоўцы з Цэнтру польска-расійскага дыялогу і ўзаемаразумення высветлілі, як палякі ставяцца да мігрантаў з усходу. Галоўныя высновы у Юліі Цяльпук. Не нужен, ты лишний. Чуюць беларусы, якіх хапаюць сімволікай, ці то на вуліцы, ці то ў іхных дамах. Калі камусьці з іх удалося з'ехаць ад рэпрэсіяў у іншыя краіны, там яны таксама задаюцца пытаннем, ці патрэбныя яны тут. Камера Белсату сустрэла такую асобу на Варшаўскай вуліцы. Гамельчук Сергей Ландар радзіму пакінуў 2 месяцы таму, пасля шпіталізацыі содняў і страты сябра. Моего друга убили за то, что он ехал с девушкой с цветами. Девушка с цветами ехал, его просто закинули в автозак и сбили, и он умер. Гэта пра Александра Вихора, які быў другою сёлета ахвярою міліцейскага бязмежжа. Я прошу, я стану на колени. Пожалуйста, помогите мне оправдать моего ребенка и наказать тех, кто лишил его жизни. Лік гісторыяў з забойствамі, калецтвам, зняволеннем, издзекамі, звальненнямі ідзе на дзясяткі тысячаў. Асобы, якім у Беларусі пагражае крымінальны пераслед, часам паспяваюць уцячы. Найчасцей ва Украіну, Латвію, Літву і Польшчу. У апошняй палітыкі моцна асудзілі дзеянні рэжыму і падтрымалі дэмакратычную супольнасць Беларусі. Натхнёны выбухам супраціву беларусаў пасля сфальсіфікаваных выбараў Цэнтр польска-расійскага дыялогу і ўзаемадзеяння арганізаваў даследаванне палякі аб усходнееўрапейскай палітыцы, вынікі якога аказаліся нечакана пазітыўнымі, асабліва для беларусаў. Для палякаў важна, каб Беларусь змагла зрабіцца цалкам незалежнаю дзяржаваю і яе народ мог выказаць сваю палітычную волю. Аказалася, што па-за прагматычнымі мэтамі, як гаспадарчая супраца і клопат пра польскую гістарычную спадчыну, з'явіўся такі элемент, як клопат пра іншых. Менш ці больш уважліва за інфармацыяй на тэму пратэстаў у Беларусі сочаць 89% апытаных. 77% апытаных маюць пазітыўныя ўражанні ад зносінаў з беларусамі і толькі 4% камунікаваннем незадаволеныя. 62% заявілі, што нягледзячы на звязаную з COVID-19 цяжкую бюджэтную сітуацыю, варта дапамагаць фінансава ахвярам палітычнага пераследу. Вядома, што Польша не такая заможная, як Нямецчына і Францыя, але не блакуем межаў, значыць, можам дапамагчы. Нам też kiedyś помогли. Нам таксама некалі дапамаглі з захаду. Мусім адкрывацца, шанаваць, падтрымліваць, ставіцца як да саміх сябе. Рынак працы для уцекачоў з адпаведным статусам ці ў яго чаканні адкрыты. Сетка волонтерской дапамогі з уладкаваннем развивается и у Польши, и у Литве. В Литве гуманитарная виза, которая дается белорусам на год, позволяет работать. Другое дело, что я сразу скажу, что это не так просто. В ситуации, когда ковид, у нас локдаун в Литве, и он продлен до марта. Часова без працы ў Варшаве, але у пошуках яе и Сергей Ландар. Всем привет большой. Всех люблю. Надеюсь, все живы, здоровы. Ситуация в стране, конечно, меня очень раздражает. Я сам недоволен происходящим. Надеюсь, когда-нибудь все это закончится. Скорее бы уже все это закончилось. Вернуться домой Сергей планует на первой переможной хвали. Юлия Цяльпук, Белсат.
Падобна, гэтак мяркуюць і тых, хто сёння прыйшоў да беларускай амбасады ў Вільні. Удзельнікі акцыі абураныя тым, што ў нашай краіне паўстаюць канцлагеры для апанентаў уладаў. На сегодняшний день мы знаем, что уже год назад примерно, как особо неугодных политических или других людей помечают, прежде чем отправить в тюрьму, их помечают особыми метками, в том числе и желтыми, скажем так, и желтой краской. И очевидной стала абсолютная параллель. То же самое делал Гитлер. То, что творится сейчас в Беларуси, вот мне кажется, кроме как вот этим словом назвать нельзя. Все эти истории про лагеря, про острокопытных, про лишних людей. Ну, Голокост, это ж тоже, ну, это габреи трошки там были больше, их тоже забивали, и, як сказать, то же самое в Беларуси сейчас отрымливается, не в тех масштабах, может, но тоже людей забивают ни за что. Мы тут, как сказать, свобода політвязням, свобода Беларуси. Живе Беларусь! А цяпер запрашаю спадарства на навіны, падобныя да жартаў, і жарты, падобныя да навінаў. Чаму пасівіў Коля Лукашенка і на каго перапісаў тэстамент ягоны бацька? Пра гэта ў вечаровым шпіле. Не прапусціце. А заўтра дзень пратэстаў. Пра расійскі глядзіце на YouTube-канале «Вот так», пачынаючы з 10:30. Пра беларускі на Белсат Ньюс з 13 гадзіны. Традыцыйна 21 падсумуем падзеі дня ў нашай студыі. А я развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.